Беларусі 21 гадзіна, з вами Валер Руселік, вітаю. Прапаную разам зірнуць, што адбывалася сёння ў Беларусі і ў свеце, як заўсёды, па-беларуску і без цэнзуры. Амаль біблійны сюжет. Прибегают к этим уже известным методам насилия, запугивания, нагнетания страха. Каляднае паляванне на хрысціянскіх дэмакратаў. Солідарная з Беларуссю. Такое хваляванне было і ў Польшчы. Заходняя суседка працягвае руку дапамогі. Нафтавая арыфметыка. Гэта шантаж нейкі ад расійскіх кампаній. Мінус мыта плюс новая формула. Цар Ірад, баючыся за сваю ўладу, даслаў ваяроў абшукаць дамы сваіх падданых, каб знайсці і забіць немаўля Ісуса. Больш як праз 2000 гадоў сучаснасць нараджае паралелі да біблійнага сюжэту. Замест калядоўшчыкаў да шэрагаў беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў ды іншых грамадскіх актывістаў сёння па ўсёй краіне завіталі супрацоўнікі камітэту дзяржбяспекі. Юлія Цельпук. Хто збіраў подпісы за гэтага кандыдата, цяпер спіць спакойна і без суму ўспрымае прамовы свайго прэзідэнта. У калядныя дні мы наноў адкрываем простую праўду. Там, дзе няма згоды, даверу і ўзаемнага падтрымання, там не будзе ні шчасця, ні паўнаты быцця. Што праўда, то праўда. Ні шчасця, ні паўнаты быцця ў гэтыя дні не адчуваюць апазіцыйныя супернікі Александра Лукашэнкі і тыя, хто застаўся на іхным баку. У Гомлі адбыліся адначасова 3 ператрусы. У беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў Яўгена Якавенкі ды Кастуся Жукоўскага і ў памяшканні абласной арганізацыі аб'яднанай грамадзянскай партыі. Сам обшук пройшов з грубими порушеннями Кримінально-процесуального кодексу, і у мене, у моїх товаришів, забрали особистые речи, притым грубыми порушениями, и я не захотел своим подписом удостоверить гэтые незаконные деяния. А вось палітык, якога на выбарах падтрымала значная частка беларусаў, застанецца за кратамі. Суд Цэнтральнага району Менску адхіліў хадайніцтва адваката Владимира Някляева пра змяненне меры стрымання экс-кандыдата. Главный мотив, что Някляев обвиняется в совершении особо тяжкого преступления. А менавіта удзел у арганізацыі закалотаў 19 снежня. Разам з Владимиром Някляевым па артыкуле 293 частцы першай праходзяць 25 чалавек. Яшчэ 9 маюць статус подозреваного. Мы как юристы понимаем, что ни о каких массовых беспорядках речи не идет. Речь идет о мирных акциях граждан. Были действительно там эксцессы, но они относятся к деятельности спецслужб и провокаторов. И с этим еще надо будет разбираться. Але пакуль гульня вядзецца ў адну браму. Старшыня міжнароднай арганізацыі «Малады фронт» Зміцер Дашкевіч і кіраўнік яе менскай суполкі Эдуард Лобаў правядуць 2 месяцы ў жодзінскай турме за хуліганства. Спецслужбы і суддзі адпрацоўваюць абавязковую праграму, кажа праваабаронца Гары Паганяйла. А назва і сутнасць гэтай праграмы – утрыманне дзяржаўнай улады захопленай неканстытуцыйным шляхам. Прибегают к этим уже известным методам насилия, запугивания, нагнетания страха, ликвидации структур гражданского общества под любым предлогом, применения уголовной юстиции в отношении политических оппонентов. Але ці ўдаецца ўладзе дасягнуць сваёй мэты? Кола рэпрэсіяў набірае хуткасць. Сотні грамадскіх дзеячаў краіны жывуць з прачуваннем, што не сёння, дык заўтра прыйдуць і да іх. Юлія Цельпук, Аб'ектыў. Але нягледзячы на дух 37-го года, які пануе сёння ў Беларусі, лідары апазіцыі, што застаюцца на свабодзе, задаюцца класічнымі пытаннямі, хто вінаваты і галоўнае, што рабіць. Адказаў на гэтае пытанне шукаў і Алесь Залеўскі. І хоць шэраг лідараў апазіцыі прынамсі часова паразілі, тыя, хто застаўся на волі, рук апускаць не збіраюцца. В ближайшие дни нам удастся домовиться с іншими партиями, політичними рухами про некую агульную деятельность.
А пакуль такая агульная дзейнасць грунтуецца вакол камітэту салідарнасці ды вызвалення палітвязняў. Толькі цягам апошніх 2 тыдняў паўсталі прынамсі 3 такія ініцыятывы, арганізаваныя блізкімі арыштаваных пры партыі БНФ і агулам пры дэмакратычных сілах. Апошнія ўжо глядзяць у будучыню і не збіраюцца спыняцца толькі на аднаўленні ранейшай моцы. Мы сейчас проводим консультации не только между собой, но проводим консультации и с нашими европейскими, американскими партнерами, с тем, чтобы этот план действий был конкретным, понятным и реализуемым. Іншая рэч, што не мае яшчэ канчатковай яснасці, хто такім партнёрам можа быць унутры краіны. За кратамі КДБ застаюцца лідары аб'яднанай грамадзянскай партыі, беларускіх сацыял-дэмакратаў, а таксама кампаніі «Гавары праўду» і еўрапейскай Беларусі. Пры гэтым экс-кандыдат ад аб'яднанай грамадзянскай партыі Ярослав Романчук пасля пакаяннай заявы дзяржаўным медыям знік з публічнага жыцця. Сам Ярослав Романчук можа прыняць нейкае рашэнне, альбо гэта павінен зрабіць з'езд партыі. І адразу пасля вызвалення пад падпіску з крытыкаю дэмакратычных лідараў, якія засталіся на волі, таксама выступіў экс-кандыдат Віталій Ромашэўскі. В квартире иногда живут не очень желательное для хозяев животные. Эксперты заклікаюць палітыкаў да цвярозай ацэнкі сітуацыі. Перад уладамі ўсе апазіцыйныя сілы, ворагі, незалежна ад іх ідэалогіі, таму дзеяць трэба адзіным фронтам. Калі гэта не будзе зроблена, то мы зноў губляем шансы хоць на нейкія змены ў краіне ў бліжэйшы час. Мы аддаем сітуацыю на откуп уладзе, на откуп рэжыму, які кіруе гэтай сітуацыяй. І таму салідарнасць. Пакуль гэта адзінае, што можа паспрыяць не толькі прымірэнню апазіцыйных лідараў, але і вярнуць з турмаў паплечнікаў і аднадумцаў. Але Залеўскі. Аб'ектыў. Тым часам салідарнасць з беларусамі выказвае увесь дэмакратычны свет. Сёння АБСЕ выказалася ў абарону незалежных медыяў нашай краіны. Дуня Міятавіч, адмысловая прадстаўніца гэтай міжнароднай арганізацыі ў пытаннях свабоды СМІ, заклікае афіцыйны Менск неадкладна вызваліць усіх арыштаваных журналістаў. У лісце міністру замежных справаў Беларусі Сергею Мартынаву адмысловая прадстаўніца падкрэслівае занепакоенасць хваляй гвалту, запалохванняў і арыштаў журналістаў, якая распачалася пасля прэзідэнцкіх выбараў 19 снежня. Яна згадала ператрусы ў рэдакцыі газет «Наша Ніва», офісах Еўрапейскай рады для Беларусі, тэлеканалу «Белсат» і кватэрах шэрагу журналістаў. Прадстаўніца АБСЕ ў справе свабодаў медыяў запатрабавала ад кіраўніцтва Беларусі неадкладна вызваліць Ірыну Каліп і Наталью Радзіну. З прапановай увесці санкцыі супраць беларускіх чыноўнікаў выступіў кіраўнік МЗС Вугоршчыны Янаш Мартаньі. Ён падкрэсліў, што расчараваны і шакаваны падзеямі ў Менску. І далей, ад словаў да дзеянняў, не чакаючы агульнае рашэнне еўразвязу, Польшча робіць канкрэтныя крокі для падтрымання беларускай дэмакратычнай супольнасці. Што і чаму заходняя суседка робіць для нашай краіны, ведае Ян Бабіцкі. Ваеннае становішча ў Польшчы амаль 30 гадоў таму. Каля 60 асобаў загінулі, сотні апанентаў камуністычнага рэжыму брутальна збітыя і арыштаваныя. Нядаўна падобныя кадры можна было пабачыць ізноў. Гэтым разам на вуліцах усходняй суседкі Беларусі. Тое, што зараз адбываецца, шматлікія арышты, обшуки. Это же просто ведет до того, что усё демократичное поле, оно будет знищено. І гэта добра разумеюць за заходняй мяжою. Як дапамагчы выжыць дэмакратычнаму грамадству ў Беларусі – адно з галоўных пытанняў, якое цяпер ставяць краіны Еўрапейскага звязу. Суседняя Польшча ўжо агучыла канкрэтныя планы. Мы плануем удвая павялічыць дапамогу на мэты адукацыі. Сёлета мы абвесцім дадатковы конкурс на ўсялякія ініцыятывы няўрадавых арганізацыяў беларускага грамадства. Павялічым таксама фінансавае падтрыманне медыям, якія з Польшчы працуюць для свабоды слова ў Беларусі. Стыпендыяльныя праграмы імя Кастуся Каліноўскага для беларускіх студэнтаў, медыйныя праекты, такія як тэлеканал «Белсат» і радыёрацыя, і ўрэшце сёлетняе ўвядзенне бясплатных візаў для беларусаў. Усё гэта ранейшыя прыявы падтрымання і салідарнасці ўраду Польшчы з беларускімі грамадзянамі, але самае галоўнае – сделать все возможное и невозможное к освобождению политзаключенных с применением всех мер дипломатического, политического и экономического воздействия. І для гэтага ўжо напярэдадні камісія замежных справаў польскага сейму запрапанавала парламенту прымяніць шырокія санкцыі ў дачыненні афіцыйнага Менску.
Калі немагчыма пераканаць Александра Лукашэнку шляхам дыялогу, трэба, на жаль, прымяняць санкцыі. Прычым як палітычныя, так і эканамічныя. У складанай фінансавай сітуацыі рэжым не здолее выжыць без заходніх крэдытаў. Але ўзнікае пытанне, ці не ўдарыць такая дапамога найперш па самых малазабяспечаных беларусах. Такое хваляванне было і ў Польшчы, калі ў 80-е адміністрацыя прэзідэнта США Рональда Рэйгана увяла эканамічныя санкцыі супраць рэжыму Войцеха Ярузельскага. Аднак з перспектывы часу лічу, што гэтыя санкцыі прыспешылі дэмакратыю. Пакуль жа бліжэйшым часам у Варшаве пачне працу арганізацыя «Салідарнасць дзеля дэмакратыі ў Беларусі». Яе офіс будзе пляцоўкаю для дэмакратычных сілаў, а таксама зоймецца дапамогаю рэпрэсаваным ды іхным сем'ям. Ян Бабіцкі, Аб'ектыў. А якія навіны ад нашых усходніх суседзяў? Безмытная нафта, дамову пра якую яшчэ месяц таму падпісалі Лукашенко і Медведзеў, у Беларусь гэтак і не пацякла. Чаму? Высвятляла Вольга Кляўчэня. Пра пастаўкі безмытнай нафты Расія і Беларусь дамовіліся месяц таму. Але 1 студзеня беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы таннай нафты так і не пабачылі. Як не дачакаліся і дагэтуль. Бакі працягваюць перамовы наконт умоваў паставак. Мне даводзілася размаўляць з прадстаўнікамі нафтавага рынку, якія казалі, што беларускага боку, якія казалі, што гэта шантаж нейкі ад расійскіх кампаній. Яны разумеюць выдатна, што сёння беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы, канешне, не могуць абысціся без расійскай нафты. Агентство «Интерфакс» паведаміла, што бакі не могуць пагадзіцца наконт кошту нафты, бо расійскі бок вырашыў павысіць яе цану на $45, а Беларусь не готовая пераплачваць. Я думаю, белорусская сторона будет брать россиян измором, как всегда. То есть будет та же позиция, будут ездить там, что-то говорить, россияне будут усмехаться, насмехаться, упрекать там в иждивенчестве. Прадметам гандлю можа быць таксама колькасць нафты для набыцця. Беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы здольныя перапрацаваць каля 22,5 мільёнаў тонаў нафты за год. Амаль увесь гэты аб'ём і выказала гатовасць паставіць Расія. Рэшту Беларусь могла б запоўніць уласнаю нафтаю, але ж планаваліся яшчэ 10 мільёнаў тонаў з Венесуэлы. Договоренности такие есть, и на уровне президентов есть договоренности о 10 миллионах тонн. Это возможно. Мы работаем в рыночных условиях, в рыночной ситуации, и как будет развиваться в дальнейшем экономическая ситуация, так будет развиваться и, так сказать, ситуация с поставками нефтяного сырья на наше предприятие. Сёння ж амбасадар Венесуэлы ў Беларусі Америка Дыяс Нунес заявіў, што Венесуэла можа не здабыць прадугледжаных дамоваю 10 мільёнаў тонаў нафты. Таму не выключана, што для выканання пагаднення з Беларуссю Венесуэла закупіць нафту ў Азербайджане. Але шэраг эканамістаў бачыць залежнасць вырашэння пытання венесуэльскай нафты хутчэй ад палітычнай ситуации. Здесь очень много политики с венесуэльской нефтью, прежде всего. А политики пути непредсказуемы, и трудно давать какие-то прогнозы, особенно когда знаешь, имеешь дело или прогноз с такими неординарными людьми, как Чавес и Александр Григорьевич наш. Пакуль жа ў чаканні расійскага чорнага золата менавіта венесуэльскую нафту перапрацоўваюць беларускія НПЗ, а ў Белнафтахіме запэўніваюць, што прастою не будзе. Вольга Кляўчэня, Аб'ектыў. Чым яшчэ адзначыўся сённяшні дзень, пабачым неўзабаве. Не шукайце і не знойдзеце. Інтэрполу не да Бакіева. Узятыя на смерць павінны жыць. Новы верш Рыгора Барадуліна. Дырэктар Пінскдрэву Ларан Арыніш усё-ткі звольнены. Адпаведным загадам канцэрн Беллеспаперапрам датэрмінова спыніў ягоныя паўнамоцтвы ў якасці генеральнага дырэктара. На пачатку снежня Арыніш падаў заяву на звальненне, аднак пасля адклікаў яе паводле рэкамендацыі вышэйшых органаў. Прычынай рашэння Ларана Арыніша пакінуць пасаду стала трагедыя на заводзе Пінскдрэў ДСП. Нагадаем, што ў выніку выбуху на прадпрыемстве канцэрну загінула 14 чалавек. Па факце выбуху пракуратура Берасцейскай вобласці пачала справу. Паводле высноваў уласнай камісіі кампаніі Пінскдрэў для расследавання прычынаў трагедыі, прычынай выбуху і пажару стала парушэнне рэгламенту рамонтных працаў.
Интерпол адмовіўся шукаць былога прэзідэнта Кыргызстану Курманбека Бакиева, спасылаючыся на ўласны статут, паводле якога гэтая міжнародная арганізацыя не можа займацца справамі палітычнага, ваеннага, рэлігійнага ці расавага характару. Падрабязней у аглядзе падзеяў замежжа ад Сергея Марчыка. Улады Кыргызстану яшчэ летась у траўні звярнуліся ў Інтэрпол з просьбаю паспрыяць у затрыманні Бакиева. Былога прэзідэнта на радзіме вінавацяць у эканамічных злачынствах і датычнасці да масавых забойстваў падчас вулічных беспарадкаў у Бішкеку 6-7 красавіка. Таксама дзейсныя ўлады Кыргызстану спадзяваліся, што Інтэрпол возьме ўдзел у вышуку некаторых сваякоў і паплечнікаў Бакиева. Аднак і тут міжнародная арганізацыя крымінальнай паліцыі адмовілася займацца справаю. Пасажыры турэцкага самалёту затрымалі меркаванага тэрарыста. Інцыдэнт адбыўся на авіарэйсе Осло-Стамбул. Нападнік, грамадзянін Турцыі, пагражаючы выбуховым прыстасаваннем, спрабаваў трапіць у кабіну пілотаў, каб скіраваць самалёт у Нарвегію. Аднак пасажыры рэйсу хутка адрэагавалі на такія дзеянні ды схапілі зламысніка. Як высветлілася пазней, бомба, якую меў бандыт, была муляжом. Ніхто з 60 пасажыраў, а таксама чальцоў экіпажу не пацярпеў. Цяпер высвятляецца матывы дзеянняў тэрарыста. Паведамляецца, што падчас нападу ён быў пад уплывам алкаголю. Прокуратура Запорожской области Украины перакваліфікавала падрыў помніка Сталіна на тэрыторыі абкама партыі ў тэрарыстычны акт. Цяпер замест міліцыі справаю зоймецца служба бяспекі. Выбух, арганізаваны невядомымі ў навагоднюю ноч, цалкам знішчыў помнік Сталіну, а будынак кампартыі атрымаў значныя пашкоджанні. Кіраўніцтва камуністаў называе здарэнне выклікам з боку радыкальных праваэкстрэмісцкіх сілаў. Хрысціяне рымска-каталіцкага веравызнання азначаюць сёння аб'яўленне пана. У заходняй традыцыі свята трох каралёў. У праваслаўных гэтае свята мае назву хрышчэнне Гасподне і звязваецца з хрышчэннем Іісуса ў рацэ Іардан, пасля якога збаўца распачаў прапаведваць вялікую рэлігію дабра. Для каталікоў жа сімволіка свята звязаная з тым, што паганскія каралі, папярэджаныя анёлам, прыйшлі пакланіцца немаўляці Езусу і прынеслі дары. На гэтае свята вернікі асвячаюць ваду, ладан, а таксама крыйду, якой пазней на дзвярах дамоў пішуць першыя літары імёнаў траіх каралёў-варажбітаў – Каспара, Мельхіёра і Бальтазара. Лічыцца, што гэтыя сімвалы абараняюць жытло ад ліхіх сілаў і варожых намераў. Сергей Марчык, Аб'ектыў. А вось частка праваслаўных вернікаў, у тым ліку і беларускіх, сёння азначае іншае свята, адно з найвялікшых для ўсіх хрысціянаў – нараджэнне Хрыстова. Ва ўсіх праваслаўных цэрквах у нашай краіне ўжо неўзабаве адбудуцца святочныя набажэнствы. Раством завяршаецца 40-дзённы пост, які працягваўся з 28 лістапада. Сёння да вечаровай малітвы можна было есці толькі хлеб, ваду і садавіну. Прыблізна о 19 гадзіне пачаліся усяночныя набажэнствы. Пасля іх афіцыйна надыходзіць свята нараджэння Хрыстовага. Ратуй узятых на смерць, і няўжо адрачэшся ад вырачаных на згубу. Гэтыя словы з Бібліі узяў эпіграфам да свайго новага верша народны паэт Беларусі Рыгор Барадулін. У гэты калядны вечар няхай паслужыць ён падарункам творцы ўсім гледачам аб'ектыву. Узятыя на смерць павінны жыць. У выкананні вядомых дзеячаў беларускай культуры. Узятыя на смерць павінны жыць. Яны прыйшлі ў жыццё, каб цемра знікла, каб д'яблавы ашчэраныя іклы за ганьбу помсцячы ушчэнт скрышыць. Дай моцу духу, ратнікам святла, рашучыя не могуць быць рабамі. Хай здрайцы ў дол пакоры б'юць лбамі, трываць мне непахіснасці скала. Не памірае праведная кроў, яна ў веках не ведае сутрыму, злу непадлеглую, сваю радзіму, світальна бачаць вочы ваяроў. І тут, дарэчы, прыгадваюцца словы яшчэ аднаго беларускага песняра Янкі Купалы «Загляне сонца і ў наша ваконца». І самы час на прагноз надвор'я на заўтра. На жаль, нябесная канцылярыя не заўсёды прыслухоўваецца да класікаў. 7 студзеня надвор'е ў Беларусі пагоршыцца. Праз тэрыторыю краіны будзе праходзіць атмасферны фронт, услед за якім пачне выносіцца цёплае паветра з паўднёвага захаду Еўропы. Чакаецца хмарнае з праясненнямі надвор'е.
Удзень на большай частцы тэрыторыі пройдзе мокры снег з дажджом, месцамі завіруха. На дарогах галалёд, тэмпература паветра ў Віцебску і Магілёве да -6. У Гомлі таксама -6, да -3 чакаецца ў Менску, а ў горадняй Берасці будзе плюсавая тэмпература 2 градусы. Вецер паўднёвы парывісты, атмасферны ціск складзе 763 мм ртутнага слупка. І на гэтым у мяне ўсё. Неўзабаве з навінамі спорту вас пазнаёміць мой калега Дмітрий Суханович. Я ж з вами развітваюся, усім гледачам аб'ектыву зычу добрага вечара за утульным святочным сталом, у цёплай, сямейнай альбо нават сяброўскай кампаніі. Нашым жа сваякам, блізкім і паплечнікам, што, на жаль, сустракаюць святы за кратамі, зычу моцнага здароўя, сілы духу і найхутчэйшага вызвалення. Усё абавязкова будзе добра. Да сустрэчы! Час на спорт у аб'ектыве. Добрый вечар. Працягваем сачыць за выступам сталічнага «Дынама» ў межах кантынентальнай хакейнай лігі. Сёння белаблакітныя правялі першы матч свайго выязнога турнэ ў Ніжнім Новгарадзе, дзе сустракаліся з мясцовымі тарпедаўцамі. Пасля незразумелай хатняй паразы ад аўтсайдера лігі «Віцязя» 1-3, дружына Марыка Сікорыі сёння ўсё ж такі перамагла аўтазаводцаў 5-3. Далей перабіраемся ў Яраслаўль і паслязаўтра згуляем там з Лакаматывам. І ў працяг тэмы шайбай галявая перадача форварду Нэшвілу Сергея Касціцына дапамаглі ягонай камандзе перагуляць Анагайм у выязным двубоі чэмпіянату НХЛ. Беларус набірае балы ў 4-м матчы запар, а пераможная серыя «Прэдатарс» павялічылася да 3 сустрэчаў, што дазволіла ім вярнуцца ў зону плэй-оф. Нэшвіл здолеў вытрымаць стартавы напор гаспадароў і ў другім перыядзе паступова выраўняў гульню. Але выніковая перавага Анагайму паводле колькасці кідкоў па браме ўсё ж такі аказалася амаль двухразоваю. Таму званне першай зоркі матчу атрымаў галкіпер гасцей П. Карыны, які адбіў 40 стрэлаў. Касціцын першы бамбардзірскі бал зарабіў на пачатку другога перыяду, калі быў асістэнтам у Патрыка Гёрквіста. Сам жа беларус вызначыўся на апошняй хвіліне сустрэчы. Калі Анагайм замяніў галкіпера 6-м палявым гульцом, ён паслаў шайбу ў пустую браму. У выніку 4-1 перамога Нэшвілу. А астатнія матчы скончыліся наступным чынам. Пітсбург накаўтаваў Тампу 8-1, Флорыда саступіла Атланце 2-3, Далас быў мацнейшы за Чикаго 4-2, Ванкувер Кэлгары 3-1 і Нью-Йорк Рейнджерс толькі ў овертайме даціснуў Караліну 2-1. Баскетбалісты Менску 2006 правялі стартавы матч другого этапу 1-й лігі ВТБ. У сталіцы чэмпіёны Беларусі святкавалі вікторыю над гасцямі з украінскага Дняпра з лікам 85-74. Баскетбалісты Дняпра несумненна чакалі візіту ў Менск, каб падпітацца з гаспадарамі за крыўдную паразу на сваёй пляцоўцы. Але першыя хвіліны матчу паказалі непадрыхтаванасць дружыны Дзяніса Жураўлёва да выніковага шквалу атака ў выкананні менчукоў. Нашае трыо Макі, Кудраўцаў, Коршук вынікова дзейнічала каля чужога кошыка, па чарзе закідваючы туды мячы. У сярэдзіне другой чвэрці менчукі крыху згубілі канцэнтрацыю, ды імгненна за гэта паплаціліся. Аднак пасля вялікага перапынку ўсё стала на свае месцы. Гаспадары вярнуліся да агрэсіўна-атакавальнага баскетболу і давялі сустрэчу да перамогі 85-74. Найлепшым у складзе Менску сталі амерыканскія легіянеры Мелвін Стэндерс і Тайон Макі, якія набралі па 19 балаў. Цяпер дружына Крываноса займае 4-е месца ў групе, а свой наступны матч у 1-й лізе ВТБ правядзе 28 студзеня ў госцях у фінскай Хонкі. Іспанская Барселона ў чвэрцьфінале Кубка Іспаніі. Гэта стала вядома пасля таго, калі ў матчы ў адказ 1/8 фіналу каталонцы згулялі на выездзе ў нічыю 1-1 з клубам Атлетыкс Більбао. Першая палова сустрэчы цалкам праходзіла пад дыктоўку сінегранатавых, якія, нягледзячы на абсалютную перавагу валоданні мячоў 70% на 30, стварылі толькі некалькі небяспечных момантаў каля брамы суперніка. Амаль у тым жа ключы праходзіў у другі тайм. Тэрытарыяльная перавага была на баку Барсы, а гаспадары спадзяваліся пераважна на контратакі. Мячы былі забітыя напрыканцы сустрэчы, адразу вызначыўся Эрыка Бідаль, а на 85-й хвіліне Атлетык аднавіў раўнавагу дзякуючы намаганням Фернанда Лёрэнта. Такім чынам нічыя 1-1, а ў першым матчы гэтыя каманды таксама разышліся мірам, але 0-0. За кошт гола забітага на чужым полі далей крочыць дружына Жузепа Гвардіёлы, якая ў 1/4 фіналу сустрэнецца з севільскім Бетысам.
Сталічны валейбольны клуб «Будаўнік» правёў першы матч 1/8 фіналу мужчынскага кубка выкліку. У Турцыі на пляцоўцы каманды «Аркас Спорт» з Изміру менчукі саступілі з сухім лікам 0-3. Нагадаю, што раней першыя матчы таксама прагулялі. Жаночая Меншанка ў 1/16 фіналу бельгійскаму клубу «Дафін» і жлобінскі «Металург» у 1/8 расійскаму «Газпром Югра». Усе матчы ў адказ беларускія клубы правядуць 12 студзеня. І гэта галоўнае пра спорт. З надыходзячымі калядамі пабачымся.